хвалюйтеся! Я змягчу падение гэтым вядром воды! Выливаю! В верхнім свеце Вау. усё, аб чым вы марыце, можна стварыць. Гэта яны ўсё пабудавалі? Так, большую частку. Хола, Ды не разумее она ні слова. мы размаўляем. Жыццё тут было ідэальным, пакуль аднойчы красіва мы не наткнуліся на Недер. Месца без радасці ды творчасці. Что ты робишь? Упс! Калі яны даб'юцца свайго, гэты цудоўны свет і ўсё ў ім змарнее ды памрэ. Ой, Диас. Што значыць бывай, брат? Не, не значыць. Не глядзя на яе. Значыць. Калі мы хочам выратаваць гэты свет, ключ да выжывання — гэта творчасць. Што цяпер? Скарыстаем элітры. Бывай. Яны ж спрацуюць? Безумоўна. Будзе гораджа! У мяне штосьці для цябе ёсць. Бажаю гавайскія вечарыны. О, боже, мне так шкада. У гэтым месцы няма сэнсу. Зробім гэта. Яны хочуць, каб я біўся з курыцай? Курыны яздок! О, ні, толькі не зноў. О божа, з вамі ўсё добра. Якая вялізная галава.